Добрый день, паважаныя сябры. Сегодня мы працягваем наши онлайн-сустрэчы. И сегодняшняя лекция будет присвечена такой вёсцы, як Раванич. Вёска Раваничи находится за 31 километр на паўночны ўсход от Червеня. Это 45 километров от Смолявичу. Ляжыць на рацэ Уша. Ну, трэба адзначыць, што паходжанне назвы вёскі не варта звязваць са словом «роу». У інтэрнэце такая версія агучана. Бо старажытная назва кириллицей писалася як Реваніч. Реваніч. А сегодня по-белорусски, конечно, кажут Раваніч. Вот. Ну, власна, маёнтак Раванічі першы раз быў згаданы яшчэ у акце под 1501 годом. Про гэты фальсификат мы уже рассказывали у лекции про Богушевич. Гэты запіс цікавы тым, што змяшчае апісанне межаў маёнтка Раваніча. Таму цалкам магчыма, што падробшчыкі скарысталіся нейкім рэальным размежаваннем, праведзеным у другой палове 16 ці пачатку 17 стагоддзя. Але пра старажытную гісторыю Раванічаў дакладна вядома пакуль што мала. Ну вось вы бачыце фотаздымкі тут сучасных фотаздымкі Раванічаў. Вот, а мы ідзем далей. Дакладна вядома, што вёска лічылася каралеўшчынай, у сярэдзіне 16 стагоддзя каралеўшчыны, это належала да скарбу ВКЛ. І уваходзіла яна таксама дакладна ў склад радашковіцкага або радашкоўскага староства. Першым радашкоўскім старостам з 1556 года быў Іван Гарнастай, падскарбі земскі. У гэты час ішла Лівонская вайна, таму вялікаму князю Жыгімонту Аўгусту былі вельмі патрэбны наяўныя грошы. Ён пазычаў іх у сваіх багатых ураднікаў і здаваў ім за гэта пэўны казённы маёнтак у арэнду да моманту выплаты пазыкі. Так вынаходзіў грошы. Пасля смерці Гарнастая і яго сына новым радашкоўскім старостам з 1566 года стаў Каленік Тышкевіч. Тышкевіч памёр пасля Жыгімонта Аўгуста, а король памёр 7 ліпеня 1572 года. Да таго ж суму, якую Каленіку павінны былі выплаціць, ён перапісаў, вярнуць, так сказать, і ён перапісаў на жонку і яе сына Лаўрына Ратомскага. Менавіта ў іх Глябовіч выкупіў радашкоўскае староства і пазней пацвердзіў сваё прававалоданне ім у 1576 годзе у Стэфана Баторія. Менавіта з гэтага часу і да згасання роду Глебовічаў у 1669 годзе монархі пастаянна пацвярджалі трыманне радашкоўскага староства Глябовічамі. Вядома, што 4 кастрычніка 1594 года адбылася капа шыпянскіх і раванічскіх сялян. Ураднік маёнткаў віленскага біскупства, першайскі і шыпянскі ураднік, менавіта Ян Стахоўскі, ад імя сваіх шыпянскіх падданых паскардзіўся на раваніцкіх сялян, што тыя пакралі у іх пчол і коней. Звычайная такая справа. Под конец засядання старейшин на капе на яе завітаў раваніцкі ураднік Глябовіча. Так яго звалі Матэўш Раматоўскі. Ён прыйшоў з ручніцай і пачаў страляць па шыпянскіх сялянах. Так капа закончилася. Але справу закончили пазней пагадненнем.
раванецкие и дрыхчанские селяне выплатили Шипянским 10 копаў грошаў літоўскіх, и это дало им еще вызволить своего сельчанина от покарания. Там, до речі, был здымок документа про эту капу. Вот, там это все можно почитать. Ну, а с 1639 года помежными зраванничьими землями володал Віленскі Святадухаў монастырь. Ну, ему належали вёскі Белічаны, Чарневічы, Дубавручы, Крушина, Машчаніца. Вот. И так само была справа, что раванецкие селяне гвалтом, да, захопили земли в урочище Заклёніца, якое належало до вёскі Дубавруча. Тому Віленскі архимандрит, был такой отец Алексей Дубович, поскардзіўся ў задворна-асэсаўскі суд на раванецкага дзяржаўцу Юрия Карля Глебовича, на той час подстолья литовского. В 1642 году суд разглядел справу и призначил комиссаров для проведения размежевания на месцы поміж королевскими раваничами и соседними земскими маёнтками. Фотка, конечно, сучасная, але той конь, магчыма, нащадак тых захопленных много годов тому назад. Незадолго до своей смерти Юрий Карл Глебович передал права на пожиттєве володання вёсками Раваничі и Дрехча, якія належали, як мы уже казали, до Радашковского староства, Гарабурде. Вот, паводле падымнага тарыфу 1667 года маёнткам Раваничі 33 дымы володаў Крыштаф Гарабурда. А в 690 году владальников уже значится двое, Ян и Крыштаф Гарабурды. После згасання рода Глебовичу Радашковское староство на долгий час опынулось в руках представников княжеского рода Агинских. Дочка Юрия Карля Глебовича, Марцебеля Ганна, а я его годы життя 1641 по 1681. Она вышла замуж за князя Марцияна Александра Агинского, який позднее стал канцлером ВКЛ. Згаданы Марциян аккурат стал першым з князёў Агінскім, хто быў старостом Радашковским. Ну и іншых, конечно, держав был старостом. И он помер в 1690 году. А в 1693 черговым Радашковским старостом был уже его кревный князь Миколай Францішек Агінскі. Тут канцлера вы бачите на портрете. Так. Ну, той же Миколай Францішек атрымаў от короля привилей, каб Гарабурды уступили с пожиттєвого володання вёсками Раваничі и Дрехча и вернули их в склад Радашковского староства, да? Ему и его жонцы, Катерине Коптевне. И нават гаспадар дозволил передать это староство у часового володания Хаминского. Учасовое тому, что уже в 1704 году Миколай Францішек Агінскі и Катерина Коптевна атрымали от монарха згоду на уступку Радашковичу, Раваничу и іншых старостов своему сыну, князю Антонию Агинскому. Миколай Францішек помер в 1715, а сын Антоний, який після там його, після батьки і після старшого брата, был Радашковским старостом. Перед принятием монашеского стана у иезуитском кляшторе передал права володания своим маёнткам, у тым ліку Раваничами, родной сестры Францишцы и ее мужу князю Михаилу Юзефу Масальскому.
Вот. Апошнім, хто дакладна быў Радашкоўскім старостам, а мяркуем і Раваніцкім адначасова, хотя в этот час старосты уже лечились асобными адзінкамі. Был князь Ян Агінскі, и он народился в 1728 году, помер в 1763. Вот. Ну, еще маем такой факт, что в 1711 году монахи Віленского Святодухового монастыря поскардзіліся на начальника и ротмистра Аршанского повета у Владислава Караневского, Кажаневского, які быццам бы там у час паўночнай вайны са шведамі наўмысна парадзіў маскоўскім войскам учыніць пастой у іх маёнтку Белічаны, а таксама у маёнтку, які належаў мінскаму жаночаму кляштару бенедыктынак, Раванічах. Тут мы пакуль не можем дакладна сказаць, што гэта былі за Раванічы. Хутчэй за ўсё, гэта былі Раванічы, так званыя Раванічы юрздыка. Сёння яны ў складзе Раванічаў. Это был невялічкі маёнтак. Цалкам магчыма, што Глебовичи вот просто записали там некалькі домов этому мінскаму жаночаму кляштару. Вот в правой фотце мы бачим руины этого кляштара в Минску. Вот, а на карте вот вы бачите в околице Раванич. Карта конца 19 столетия, так званая карта Шуберта. Дорогие сябры, калі вам цікава тое, пра што мы распавядаем, падтрымайце нас, калі ласка. Пастаўце падабайку гэтаму відэа, падпішыцеся на наш канал, калі вы яшчэ не з намі, і націсніце на званочак, каб не прапусціць новыя выпускі. Нам будзе вельмі прыемна, калі вы пакінеце каментар. Мы чытаем усе вашы каментары і стараемся адказваць кожнаму. Дзякуй, што вы з намі. Ну, пэўна, у апошняй чвэрці 18 стагоддзя землі раваніцкія землі былі канчаткова адасоблены ад радашковіцкага староства, да? І нават атрымалі асобную назву Ахелніцкае неградовае староства. У яго ўваходзілі Раванічы і Дрэгчы. Па меншай меры ў 1771 годзе гэтым староствам валодалі паўлікоўскія, бо згодна з падскарбінскімі кнігамі заплацілі з маёмасці кварту падатак. У суме там больш за 191 злоты. На сейме 1773-75 годов было дозволено вакавыцкаму войскаму Антонію Талочку заменить указанное староство на его дзядзічныя земли. Вот. Ну и цалкам падобна, что после этого староства было скасавано, а земли, якія уваходили в его склад, прынамсі Раванічы, выкупили латвінскія. Набыли слапинские, докладнее. Вот. Першым з іх быў Антоній Слатвінскі. Вот у некаторых крыніцах менавіта і згадваецца, што ён пабудаваў у Раванічах драўляную уніяцкую царкву под титулом «Народжение Святейшей Маті Божией» вот, у 1792 году. А в 1799 он збудовал там же католическую каплицу для похования представников своей семьи. Позднее эта каплица отрымала статус филиального костела Святого Антония. После смерти Антония маёнтак Раванічы, это больше за 15 тысяч десятин земли, атрымаў у спадчыну яго сын Людвік, які быў маршалкам мінскім у сярэдзіне 1850-х годов. Ён стараўся развіваць гаспадарку ў сваіх фальварках. Вот, а на
фото мы бачим руины этого костела. Костел, як адзначыў даследчык Кулагін, з'яўляецца помнікам архітэктуры класіцызму. Мураваны храм быў збудаваны ў 1799 году коштам з латвінскага па дазволу мінскага рымска-каталіцкага біскупа Дедеркі, а кансакраваны ігуменскім дэканам Брадзецкім у 1800 годзе пад тытулам святого Антонія. Прынамсі, з 1840 года храм з'яўляўся філіяй бярэзінскага касцёла. У 30 верстах знаходзіўся ад Бярэзіны. Касцёльны апарат, што быў у храме, з'яўляўся ўласнасцю пана Слатвінскага. І філія дзейнічала да закрыцця яе савецкімі ўладамі у 1927 годзе. Пасля Вялікай Адчыннай вайны будынак касцёла выкарыстоўвалі для розных гаспадарчых патрэбаў. У 1990-е годы касцёл пацярпеў ад пажара. Сёння знаходзіцца у такім, можна сказаць, паўзруйнаваным стане, хаця на ім ёсць шыльда, што касцёл унесены ў рэестр гісторыка-культурнай каштоўнасці Рэспублікі Беларусь. Ну, тут мы бачым галерэю здымкаў сучасных, якія нам паказваюць стан касцёла. Вот. Трохі раскажем пра гісторыю Раванецкай царквы. Ну, як уже сказали раней, царква на пачатку была уніяцкай. Пасля ліквідацыі уніі яе перадалі ў праваслаўнае ведомство. У 1862 году з прычыны трухлявасці храм разабралі і на сродкі пана Слатвінскага, ён выдаткаваў да 7000 рублёў, пабудавалі новую мураваную царкву, мураваную з цэглы, пад тытулам Раства Святой Багародзіцы. Новый храм па знешняму выгляду быў вельмі просты, у форме квадрата, с одним шэрагам вокнаў, одны ўваходныя дзверы, драўляная крыша, один адкрыты купал. Унутрі драўляную столь падтрымліваюць 4 мураваныя калоны. Да храма адносілася яшчэ асобная капліца на могілках. Вось гэты храм у 1927 годзе таксама быў зачынены. Доўгі час выкарыстоўваўся пад гаспадарчыя патрэбы, паціху руйнаваўся і па сведчаннях старажылаў у 1950-е гады быў цалкам разабраны. Але людзі паказваюць месца, да, дзе раней была царква, вот там на верхнім здымку мы бачым. А сёння недавно быў збудаваны новы храм праваслаўны. Вось ён так выглядае, вы бачыце на правым знімку снізу. Уласна, Людвік Слатвінскі быў добрым гаспадаром і імкнуўся развіваць свой маёнтак. В прыватнасці, ён збудаваў у сярэдзіне 850-х гадоў у Раванічах сабе рэзідэнцыю, двухпавярховую мураваную сядзібу ў стылі позняга класіцызму. Вот і мы акурат можам бачыць на малюнку орды. Малюнак зроблены каля 1870 года. Вот у цэнтры сядзіба, справа і злева будынкі афіцыйны, а перад сядзібай вялікі такі газон разбіты. Таксама Слатвінскі заснаваў пры сядзібе парк, фруктовыя сады, а побач у Раванецкай слабадзе заснаваў, напрыклад, суконную фабрыку, якая дзейнічала з 1843 года. На ёй працавала, як паказваюць дакументы, нават да 40 рабочих. Спадкаемцам Людвіка стаў яго сын Гвідон, а пазней унук Іосіф.
Вось гэты Іосиф загінуў у Мінску падчас, калі пачалася Першая сусветная вайна. Маёнтак павінны былі успадкаваць яго сыны Міраслаў і Людвік, але да гэтага не дайшло, бо пасля Рыжскай дамовы Раванічы апынуліся ў складзе Савецкай Беларусі. Ось, мы бачым тут галерею таких гістарычных здымкаў. Это вот на левом задний двор палаца, які выходзіў у парк. Таксама вот на сярэднім задні фасад і да пруда сцежка. Вот, а тут передний фасад центральный. Это сучасный стан. Да. Там, конечно, опасно ходить. Вот. Ну, побач з сядзібай былі ўзведзены две афіцыны. Вот я уже казал, на малюнку ордены бачны. Між імі знаходзіўся вялікі авальны газон з жываплотам. За палацам быў разбіты парк до 10 гектараў, у якім раслі пераважна еўрапейскія дрэвы і хмызнякі. У глыбі парка месціліся два ставы або пруды. Вот парк мае ўсё ж таки значэнне для нас сёння. Мы бачым шыльду. Вот, а пруды таксама яшчэ існуюць. Ну, вот тут мы бачым таксама алею ў парку і вот будынак афіцыйны, які захаваўся. На 1870 год у Раванічах налічвалася 85 рывійскіх душ, а ў Раваніцкай слабадзе, ну, побач, 94 душы. Ну, это толькі мужчынскае насельніцтва, так лічылі рывійскія душы. На 1886 год у Раванічах дзейнічала церковно-приходская школа, скипидарный завод, магчыма, винокурня, лавка, крама, корчма, два храмы, каплица. Мяркуюць, вот, мяркуюць, что млыны, пропинация, доход от продажу алкоголя и суконная фабрика давали штогадово до 2000 рублёў дохода. У Слатвінскі будували млыны і розныя кустарныя прадпрыемствы, там бровары і іншыя, не толькі ў Раванічах, але і ў іншых фальварках сваіх. А ў лесе, у лясах паблізку наладзілі выраб смалы і дзегця. Вот. Паводле перапіса 1897 года у вёсцы Раванічы налічвалася 28 двароў і 173 жыхары агулам. А асобна у маёнтку пражывала сумесна з абслугай до 78 чалавек. На здымку мы бачым будынак былога бровара, будаванага яшчэ пры Слатвінскіх, які пазней быў спецзаводам і быў зусім нядаўна ў 2010 зачынены. С 1924 года Раванічны центр сельсовета. Про то, что в 1927 в вёсцы зачинили церковь и костел, мы казали. Про войну уже у нас нема часу распавядаць. А в 2010 году Раванічы атрымалі статус агрогородка. И сегодня, конечно, былая вёска выглядае вельмі даволі прывабна. Тут проживае 749 человек на 2010 год. Працуе сярэдняя школа, дзіцячыя яслі сад, аддзяленне сувязі, клуб, библиотека, больница, аптека, 3 магазины, столовая и так далее. Вот. И у тым ліку існуе открытое акционерное объединение Раваніч, продаж молока, мяса, бульбы и так далее. Вельмі каштоўнае месца.
мы сёння ўбачылі. Ну, на гэтым лекцыю будзем заканчивать. Запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі долучыцца да нашай ініцыятывы «Беларускае жыванне часоў», шукаць, адкрываць, захоўваць нашу спадчыну гістарычную. Таксама дзякуем Міхалу Несцяровічу за нарыс па гісторыі вёскі Раванічы і нашим волонтёрам за добрыя фотаздымкі гэтых прыгожых мясцін. Дзякуй за ўвагу. До новых сустрэч.